не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь нас навеки. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Кто нас грешных уратуе, кто городных пошкодуе, Твое сердце добротливо, всем людям литостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пanie, daj поміруем wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoje światło. Гэтымі словамі антыфону нового, дорогие браты и сестры, розпочинаем святую імшу у аўторак 7-го тыдня звычайнага. Сёння, як заўжды традыцыйна, мы адпраўляем гэтую святую імшу за памерлых, каб Пан Бог прыняў іх у сваё валадарства нябеснае, а ў асаблівы спосаб молімся за памерлых сям'і Богданович, Жукоўскіх, за Юзефа Маскойця, Яна Францішку Шукіловича, сям'і Сосновскіх, Ганну Францішка, Галіну, Регіна Вінценти, сям'і Баркоўскіх, сям'і Сакович, Козловскіх, Валерый Францішка, Вацлаў, сям'і Мацкевич, Тереса Юзеф, сям'і Сідаровичаў, Пётр Кавальчук, Уладислав Голубовский, Эмилия Болеслав Дебесь, Анна Адольф Багдевич, Вероника Францишек Жуковских, Марьяна Петр семьи Тополь, Роман Подгайский, Амелия Добровович, Мария Маркевич, Марьяна Трус, Францишка Хартанович, Янина Регимантас Урба, семьи Яшевский Генрих у 18-ю годовину після смерти, сям'ї Гриневич, Гродус, Заблоцких, Гержот, Харевич, Яцевич, Регина Жигилевич у 9-ю годовину після смерти, Станислав сем'ї Стельмах, Мечислав Козлович, Казакевич, Эдуард Новосельский, Леонид Борисевич, Валентин Жуковский, Вероника Барташевич, сям'ї Гидревич, Бражицких, Первенис, Рахельских, Каминских, Гродус, Марьян Олехнович у 4-ю годовину після смерти, Гелена Давидович у 25-ю годовину після смерти, Роза Гайдукевич у 6-ю годовину після смерти, Вацлав Ядвига, сям'ї Янч, Тереса Эдуард Ян, Зофья, сям'ї Матусевич, Мария Шауцова, сям'ї Козик, Тадеуш Танкевич, Юзеф Людмила Янушкевич, Анна Константин, Адам Макей у 6-ю годовину після смерти, Бронислава Медведская, сям'ї Александрович, Ядвига Франтишек, Владимир, Алексей Федоренко у 17-ю годовину після смерти, Юзеф Ордаш у 8-ю годовину після смерти, Станислав Венцелович, Александр Буйницкий, Александр Бурачевский, померлых семьи Бурачевских, Соколовских и Качан, Бернард Рамуальда, Гражина семьи Стамковских, Янина Селятыцкая,
Галина Разванович, Леонид Шимкус, Александр, Ярослав, Кристина, Вера Ляканец, Наталья Мишкель, Мар'ян Гарадецький, Яніна Боўзан у трэцім месяцы пасля смерці, Уладзіслаў і ўсіх памерлых сям'і Боўзан, Авгуль, Завадскіх, Эдвард Геннадій сям'і Пятроўскіх, Эдвард Глымбоцкі, сям'і Павлюкевіч, Регіна Вера у Вероніка у 6-ю гадавіну пасля смерці, Ромуальд у 42-ю гадавіну пасля смерці, памерлых сям'і Пукшта, Віктор, Михаил Стефанія, Анна Шыдлоўская, Віктор Федорович, Галина Зінон Станіслав, Антоніна Тереса Віктор, сям'і Мінько, Немера, Дудо і усіх памерлых сям'і Юрша. За Станіславу Славоміра Станіслава Ракалович, за Уладислава Марію Михаила Барташевича, Ядвіга Григорій Талалаєви, Ян Бронислав Юзефа Зінон Багушевич, Леонард Дубіцький, сім'ї Гіруць, Куралович, Літвінович, Урбанович, Герман, Вишневский, Хатрашкевич, Климович. Другі святар моліцца ў інтэнцыі. Сёння перажываем, як заўсёды, 25 числа кожнага месяца, перажываем дзень жыцця ў нашай парафіі. Молімся аб дары зачацці, за мам, якія чакаюць на нараджэнне сваіх дзяцей, аб шчаслівым нараджэнні дзяцей, таксама аб павазе да чалавечага жыцця, ад зачацця да натуральнай смерці. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечны Божа, Ты учинил, что Твой единородный Сын перемог смерть и зашел на небо. Учини Твоих слуга удельниками Его перемоги над смертью, каб яны могли вечно бачить себе своего Створителя и Збавцу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі во владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Сыне, калі збіраешся служыць Пану, падрыхтуй сваю душу да выпрабавання. Зрабі шчырым сэрца сваё і будзь трывалы, не губляй раўнавагі ў час нядолі. Прыхіліся да Пана і не адступайся, каб узвялічаным быць напрыканцы сваіх дзён. Прымай усё, што цябе спасцігае, а ў зменлівы час прыніжэння твайго будь цярплівы. Бо золата выпрабоўваюць у агні, а людзей, прыемных Пану, у гарніле прыніжэння.
вер яму, і ён падтрымае цябе. Выпрастай шляхі свае і спадзявайся на яго. Вы, што баіцеся Пана, чакайце міласэрнасці яго і не адхіляйцеся, каб вам не ўпасці. Вы, што баіцеся Пана, паверце яму, і не прападзе вашая ўзнагарода. Вы, што баіцеся Пана, спадзявайцеся на дабро, на вечную радасць і міласэрнасць. Паглядзіце на даўнія пакаленні і ўбачце. Хіба зведаў сорам той, хто верыў у Пана? Хіба застаўся пакінутым той, хто трываў у боязі Пана? Хіба пагардзіў Пан хоць некім, хто заклікаў яго? Бо Пан літасцівы і міласэрны. Ён адпускае грахі і ратуе ў час нядолі. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Сподівайся на Пана, доручи йому шлях свой. Сподівайся на Пана, доручи йому шлях свой. Сподівайся на Пана і чини добро. Живи на землі, заховай вірність. Радуйся Пану, і Он сповнить жадані твоєго серця. Сподівайся на Пана, доручи йому шлях свой. Беззаганных, и спадщина их будет тривать вечно. Не будут осоромленные у лихую часину, и у дни голоду насычаны будут. сподівайся на Пана, доручи йому шлях свой. Ухиляйся от зла и чини добро, и будешь жить навеки. Бо Пан любить правосудие, не покидая своих верных. И они навеки будут захованы, а потомство безбожников будет знищено. сподівайся на Пана, Доручи йому шлях свой. Збавление справедливых походить от Пана, и Он твердыня ихняя у часу тиспу. Он им да поможа и уратует, и Он вызволит их от грешников, избавить, бо они на Его сподяются. сподівайся на Пана, доручи йому шлях свой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай я не буду хвалиться ничем, окромя крижа Пана. Раз якого світ укрижований для мене, а я для світу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami.
Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус і його учні вийшли і проходили праз Галілею. І он не хотів, каб нехто відав, бо вчив своїх учнів і казав їм, що Син Чоловічий віддадений буде у руки людей, і заб'ють його, і забитий у воскресне праз 3 дні. Але вони не розуміли гэтых словаў, а боялися у його спитатися. Прийшов ён у Кафарнаум, і коли був у домі, спитався у їх, про що по дорозі ви розважали? Яни мовчали, бо по дорозі розважали поміж собою, хто більший. Сівши, ён покликав 12 і сказав їм, коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх апошнім і слугою усіх. Потім узяв дитя, поставив серед їх і, обмінявши його, сказав, хто приймає одного з таких дітей у моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто послав мене. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, далі триваємо у наших розважаннях відносно нашої віри християнської, і, напевно, ви вже зрозуміли об тим, що Костел Маті, дякуючи своїй любові і тросці об кожного з нас, він уже підрихтовує наше серце і кожного з нас, свого любячого дитя, до Великого посту. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам таку ситуацію, під час якої учні вирішали, хто буде між ними самим важнішим і самим більшим. Ісус Христос, Він вирішив идти особно с своими учнями, каб наполнять ихное сердце своей наукой и правдой о Божьем владарстве. И ихное сердце на початковых этапах формования, на яких яны знаходзіліся у гэтай частцы Євангелія, яны не разумеюць слоў Езуса. Яны яшчэ до конца не распазналі у Езусе Месію і збаўцу. І гэта не самая вялікая праблема. Больш за тое, што яны не пытаюцца пра іх сэнс гэтых словаў, таму што яны Езуса баяцца. Гэты страх іх паралізуе. З-за страху яны утрымліваюцца ад успрымання слоў Езуса пра яго місію. Гэты страх закрывае ім вочы на праўду. Калі мы звернемся да Євангелія паводле Лукі, то, безумоўна, гэтае ўспрыманне слоў Езуса Хрыста, яны вельмі адрозніваюцца ад успрымання настаўніка, да, па прыкладзе ўспрымання слоў да Марыі і Юзафа. Яны поверили словам
анёла, які быў пасланы ад Бога. Яны захоўвалі ўсе гэтыя словы ў сваім сэрцы, і яны над гэтымі словамі разважалі. Таксама, напэўна, яны да канца не разумелі гэтых слоў, гэтага выбару Бога, і, напэўна, задаваліся сабе пытаннем, чаму яны менавіта зыграюць важную ролю у гісторыі збаўлення ўсяго чалавецтва. Аднак гэта ім не разгледзела, скажем так, не перашкодзіла разгледзець пазней у Езусе Месію. І, безумоўна, іхнае сэрца спачатку было напоўнена гэтай любоўю, а пазней гэтая любоў, яна прынесла пладавіты плён. І, безумоўна, праз усе гэтыя моманты, пра збянтэжанасць вучняў, Езус паказвае сапраўдную каштоўнасць, якая наблізілася да іх. Езус ведае, што чалавек мае магчымасць і здольнасць пераацаніць сваё жыццё, таксама свае думкі і свае паводзіны. І Езус хоча толькі аднаго, каб чалавек прыняў яго і Бога Айца. Ён прагне гэтага больш, чым сам чалавек, таму што ён ведае, што ў гэтым заключаецца самае вялікае дабро для чалавека. Езус тройчы сваім вучням абвяшчаў сваю муку, смерць і ўваскрасенне. І сёння гэтая сцэна ўжо другое паведамленне пра тое, што ён будзе пакутаваць на крыжы дзеля нашага збаўлення. Безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, праз сённяшняе Евангелле евангеліст Марк таксама хоча да нас давесці адну вельмі важную справу і прыпамінае нам пра ўзаемаветлівасць між намі. Бо праз гэтыя словы Езуса, хто прымае мяне, і той прымае і Бога, і таксама, калі хто хоча быць большым, то няхай станецца слугою усіх, і таксама, каб мы між намі былі добрыя чалавечыя адносіны, каб не было гэтых спрэчак, сварак, каб не было гэтых дурных позіркаў, дурных разгавораў, каб мы былі між намі, панавала сапраўдна братняя хрысціянская любоў, каб праз нашыя паводзіны, праз нашу добразычлівасць сапраўды Пан Бог тут жыў на зямлі. І таксама, каб мы выконвалі гэтую місію, якую кожны з нас атрымаў ад пачатку святога хросту, быць 13-м апосталам. Амен. Мы сустракаем Бога ў людзях, якіх патрэбна наша дапамога, таму памолімся за іх. Молімся за Христовы касцёл, каб праз абвяшчэнне свету Евангелля ён вёў усіх людзей на спатканне з Богам. Цябе просім.
Молімся за тих, кому Єсус Христос доручив уладу у своїм костьолі. У особливий спосіб за папу Франтишка об моцним здоров'ї для його, каб усіх їх узмацняв дух служення і братньої любові. Тебе просим. Молимся за усіх добродеїв нашої парафії, каб яни отримали узнагороду за добро, якое яны нам учинили. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто у виніку життєвих випробувань одійшов від віри, каб почули у своїм серці голос милосердного Отця. Тебе просим. Молимся об дарі зачаття, помолимся за мам, які чекають на народження дітей, об щасливому народженні їхніх дітей. Так само помолимся о повазі до чоловічого життя, от зачаття аж до натуральної смерті. Тебе просим. Помолимся за наших померлих, усіх тих, які імені і прозвища ми носимо у наших серцях, і так само за усіх тих, яких ми представили у гэтай складковій святой імши, каб яны былі годнымі прабываць з Христом у Яго валадарстве. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних на гэтай святой імши, каб мы адважна вызнавали нашу веру. Тебе просим. Дякуем Табе, добрый Боже, что Ты выслухал наши молитвы. Учини, каб мы распознали ласки, якія Ты нам даешь, праз Христа Пана нашего. Амен. Я хочу Твое виконать слово, у змаганні з грахом моцним быть, присвятить Тобі думки і справи, кожний день по Євангелію жить. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хліб щоденний Ти нам спосилаєш, милосердно даруєш нам дух. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам і всему костелу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, які мы ахвяруем за души Твоих слугов, и як дал им ласку християнской веры, дай так само з нагороду за тое, що яны жили згодно з ёю, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серци, Узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўдны годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою навекі. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа с Христом і ў Христе, Табе, Божа Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавленные заповеди Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что целного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу,
ale zbaw nas od złego. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єсуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. З Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшую
Помолимся. Умацованные святыми дарами, просим Тебе, Пане, как наши слуги, вызволенные с путов смерти, радовались уделу из мертвых повстаний Твоего Сына, яки живей владарец на веки вечные. Запрошаємо усіх мам, які чекають на народження дитяті, на благословення. Panie Boże, Stworzyciel усіх людей, Twój Syn mocą Ducha Świętego narodził się z Panny Maryi, wypłacił dawny dług pierwszorodnego grzechu i odkupił człowiectwo. Przyjmij łaskawo pokorne modlitwy swoich sługów i służebnic, jakie prosić o szczęście potomstwa, jakie powinno przyjść na ten świat. Niechaj szczęśliwa narodzi swoich dzieci, как увайшли до супольности Твоих верников и прасвяты поводины заслужили вечное життя. Прас Христа Пана нашего. Amen. Дякуємо всім за супольну молитву. На сьогоднішній вечір прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панский звествовал Панне Марии, и почел вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona
Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.